Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. У міры Госпаду памолімся. За мір, звышэнне, узбаўленне душ нашых Госпаду памолімся. За мір ва ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў, уз'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. За гэтую святую царкву і тых, хто з верою, пашаною, страхам Божым уваходзіць у яе, Госпаду памолімся. За спадара нашага сусветнага патрыярха Варфаламея, за пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, за ўсё духавенства і людзей Госпаду памолімся. За краіну літоўскую і за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і наш беларускі народ, за Украіну, за стойкасць у веры, за мужнасць у выпрабаваннях Госпаду памолімся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. За добрае надвор'е, за багаты ўраджай пладоў зямных і за часы мірныя Госпаду памолімся. За падарожных у моры, на зямлі, ў паветры, за нядужных, за несправядліва зняволеных сясцёр і братоў нашых і за збаўленне іх Госпаду памолімся. Каб нам выбавіцца ад усякага смутку, гневу, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, Твая ўлада недасяжная, і слава неспасціжная, і міласць невымерная, любоў да людзей невымоўная. Ты, валадару, па міласэрнасці Тваёй спаглянь на нас і на святы храм гэты, і ўчыні з намі і тымі, хто разам з намі моліцца, багатую сваю міласць і спагаду. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Спяйте Господу, вся земля, слушайте песня имя Его, дайте хвалу величию Его, молитвами Богородицы Спаса, уратуй нас. Скажите Господу, якие цудоўныя творы Твае, дзеля величия могутности Твоей, держась перед Тобою вораги Твои, молитвами Богородицы Спаса, уратуй нас. Уся зямля хай пакланяецца Табе і пяе Табе, хай славіць у песнях імя Тваё ўсявышні, молитвами Богородицы Спаса, уратуй нас. Прыйдзіце і гляньце на ўчынкі Божыя, і Он учыніў цуды сярод сыноў людскіх, молитвами Богородицы Спаса, уратуй нас. Я клікаў Яго вуснамі маімі, і ўзвялічыў Яго языком маім, молитвами Богородицы Спаса, уратуй нас. І Бог выслухаў мяне, і Он пачуў голас маёй малітвы, молитвами Богородицы Спаса, уратуй нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай, свяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў жа іх боскую сваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Божа, будзь ласкавы да нас і благаславі нас, прасвяці нас жальным твару Твайго і памілуй нас. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, Уратуй нас, якія пяём Табе, Алілуя. Каб мы маглі пазнаць на зямлі шлях Твой, сярод людзей усіх збаўленне Тваё. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе, Алілуя. Хай славяць Цябе, Божа, усе народы, хай славяць Цябе ўсе людзі. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе, Алілуя. Зямля дала плён свой, Бог наш Бог благаславіў нас. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе, Алілуя. Благаславі нас, Божа, і хай прымцяць перад Табою ўсе канцы зямлі. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе, Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць Цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і не зазнаўшы смерці, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу, збаў нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе, Ты даў нам гэтыя супольныя і згодныя малітвы і паабяцаў выканаць і просьбы двух ці трох, якія моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Выканай жа і цяпер просьбы нас, дзяцей Тваіх, якія будуць на карысць нам. У гэтым веку прывядзі нас да спазнання Тваёй істыны, а ў будучым дай жыццё вечнае. Бо Ты добры, чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пяяць Богу Збавіцелю нашаму. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе, Алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе, Алілуя. Гасподзь Бог вялікі, і ўладар магутны над усёй зямлёй. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе, Алілуя. У руках Ягоных усе канцы зямлі, і вышыні гор належаць Яму. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе, Алілуя. Ягонае мора, Ён стварыў яго, і сушы рукі Ягоныя далі выгляд. Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе, Алілуя. Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Уладару, Госпадзе Божа наш, які заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Твою добрасць. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце роўна. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста. Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас и поем Тебе. Аллилуйя. Хоть юдеи запечатали могильный камень, и жолнеры стирали все чистое тело Твое. Ты воскрес на третий день, Христе спасе, даруючи свету житье. Для силы небесные воскликнули Тебе житя давша. Слава воскресению Твоему, Христе, слава богатству Твоему, слава провиду Твоему, один человека любша. Земли Пинское парса, кметка Виленская, Литовская, Русского княства основа, церквы православный заступник, пастыру добрый наставник и матовый народа судяшальник, праводобный вызнал царя Ванти, мои Христа Бога, как славится душа нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. У Тебе, Мати, верно заховался образ Божий, узявши крыж и пошла вслед за Христом, и на справе научала не клопотиться в теле боя, но проминае, а легбать про душу вышне смиротную, деля этого разом за анёлами радуется святая Мария, Дух Твой. Теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Могутная владыка Богородица, мы верные слуги Твои, выбавленные Тобою от бедов, песню тяжести и перемоги Тебе приносим. Ты ж мающий силу непереможную, от усих напастях выратуй нас, как нам воскликнуть Тебе. Радуйся, Дева Матерь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже святы, Ты між святых спочиваєш, Тебе трисвятым голосом опявають серафимы и усхваляют херувимы. Табе ўсе небесные силы поклоняются. Ты з нябыту ў быццё прывёў усё існае, Ты стварыў чалавека на вобраз свой і на падобие сваё, і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, Ты даеш мудрасць і розум, і не паграбаваў грэшнікамі, усталяваўшы дзеля збаўлення пакаяння. Ты нас, пакорных слуг Тваіх, зрабіў вартымі ў гадзіну гэтую стаць перад славай святога Твайго ахвярніка і належнае пакланенне ўсхваленне прыносіць. Ты, уладару, прымі і ад нас грэшных вуснаў трысвяты спеў. Наведай нас у дабрыні Тваёй, выбач нам усякую правіну свядомую, що несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у набожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага. Праз заступніцтва Святой Багародзіцы, Багародзіцы ўсіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо святы Ты, Божа наш, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Святы Божа, святы моцны, стань, спавадны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, стань, спавадны, нас. Святы Божа, святы моцны, стань, спавадны, нас. Святы Божа, святы моцны, стань, спавадны, памілуй нас. Амінь. Помилуй, помилуй нас, святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, помилуй, помилуй. Будзем уважлівымі, мір усім. И духу Твоему. Прокимен тон восьмый, давайте обещание Господу Богу вашему и выконвайте их. Давайте обещание Господу Богу вашему и выконвайте их. Вядомы ў Юдэі Бог, велічнае імя Яго ў Ізраілі. Давайте обещание Господу Богу вашему и выконвайте их. Давайте обещание Господу Богу вашему и выконвайте их. Мудрасць. Да Габрэяў паслання святога апостала Паўла чытанне. Будзем уважлівымі. Браты, дык вось і першы запавет меў устанаўленне пра богаслужэнне, а таксама свяцілішча зямное. Бо уладкавана была скінія першая, у якой былі свяцільнік і трапеза і хлябы выстаўлення, яна называецца святое. А за другою завесаю была скінія, называная святое святых, якая мела залатую кадзільніцу і пакрыты з усіх бакоў золатам каўчэг запавету, у якім знаходзіліся залаты сасуд з маннаю, жазло Ааронава расквітнела і скрыжалі запавету, а над ім херувімы славы, якія ахіналі месца ўміласціўлення. Пра гэта няма патрэбы цяпер гаварыць падрабязна. Пры тым, што гэта так было уладкавана, у першую скінію заўсёды ўваходзяць свяшчэннікі, выконваючы служэнне, а ў другую раз у год адзін толькі першасвяшчэннік не без крыві, якую ён прыносіць за сябе і за грахі народа, учыненыя з-за няведання. Гэтым Дух Святы паказвае, што яшчэ не адкрыта дарога ў свяцілішча, пакуль стаіць ранейшая скінія. Яна вобраз цяперашняга часу, калі прыносяцца дары і ахвяры, якія не могуць зрабіць у сумленні дасканалым таго, хто служыць. Яны з патрабаваннямі адносна ежы і пітва, з рознымі абмываннямі і абрадамі, якія датычацца плоці, устаноўлены былі толькі да часу выпраўлення. Але Хрыстос, першасвяшчэннік будучых даброт, прайшоўшы праз большую і дасканалейшую скінію нерукатворную, гэта значыць незвычайнага паходжання, і не з крывёю казлоў і цялят, а са сваёю крывёю раз назаўжды ўвайшоў у свяцілішча і набыў вечнае адкупленне. Бо калі кроў быкоў і казлоў і попел цялушкі праз акрапленне асвячае апаганеных, каб чыстым было цела, то тым больш кроў Хрыста, які Духам Святым прынёс сябе беззаганнага Богу, ачысціць сумленне наша ад мёртвых спраў, каб мы служылі Богу жывому і ісціннаму. Мір табе. І духу Твайму. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пяяць Богу Збавіцелю нашаму. Алілуя, алілуя, алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Алілуя, алілуя, алілуя. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, незгасальнае святло Твайго богапазнання і адчыні вочы нашага розуму, каб нам зразумець Тваё евангельскае прапаведанне. Укладзі ў сэрцы нашы страх да благаслаўлёных Тваіх запаведзяў, каб мы, перамогшы ўсе цялесныя пажады, маглі жыць духоўным жыццём, думаючы, робячы ўсё, што прыемна Табе. Бо Ты святленне душ і целаў нашых, Хрысце Божа, і Табе славу ўзносім, разам з адвечным Тваім Айцом, з усесвятым, добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьма прама, выслухаем святое Евангелле, мір усім. Духу Твайму. Паводле Марка святога Евангелля чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У той час Ісус, узяўшы 12, пачаў ім гаварыць, што з імі мае адбыцца. Вось мы ўзыходзім у Ерусалім, і Сын Чалавечы будзе выдадзены першасвятарам і кніжнікам, і асудзяць яго на смерць, і выдадуць яго язычнікам. І наглумяцца над ім, і будуць бичаваць яго, і пляваць на яго, і заб'юць яго. І на трэці дзень ён уваскрэсне. І падышлі да яго Якаў і Ян, сыны Заведзеевы, кажучы: «Настаўнік, мы хочам, каб ты зрабіў з намі тое, што папросім». А ён сказаў ім: «Што хочаце, каб я зрабіў вам?» Яны ж сказалі яму: «Дай нам сесці, аднаму справа ад цябе, а другому злева ад цябе, у славе тваёй». Ісус жа сказаў ім: «Не ведаеце, чаго просіце. Ці можаце піць чашу, якую я п'ю, і хрышчэннем, якім я хрышчуся, хрысціцца?» Яны ж сказалі яму: «Так, можам». А Ісус адказаў ім: «Чашу, якую я п'ю, будзеце піць, і хрышчэннем, якім я хрышчуся, будзеце хрысціцца. Але сесці справа ад мяне ці злева не я даю, а гэта для тых, каму ўгатавана». І пачуўшы, астатнія 10 пачалі гневацца на Якова і Яна. А Ісус, паклікаўшы іх, кажа ім: «Вы ведаеце, што тыя, хто лічацца на чале народаў, пануюць над імі, і вяльможы іх уладараць імі. Але не так няхай будзе сярод вас. І хто хоча сярод вас большым быць, няхай будзе вам слугою. І хто хоча сярод вас быць першым, няхай будзе усім рабом. Бо і сын чалавечы не дзеля таго прыйшоў, каб яму служылі, а каб паслужыць і аддаць душу сваю як выкуп за многіх. Амінь». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. Сённяшняе Евангелие, яно пра нас, вось вельмі пра нас. Таму што, ну, вось мы людзі, мы жывем у грамадстве, і ў нашым грамадстве ёсць, ну, некаторыя правілы, нармальныя правілы. І вось, напрыклад, ну, я спадзяюся, што я больш-менш сябрую з усімі вамі. І вось у нашым сяброўстве, у нашых адносінах мы час ад часу робім добрае адзін аднаму. То вось я камусьці з вас дапамагу, і вы будзеце мне ўдзячныя. То вы мне дапаможаце, і я буду вам удзячны. І так, ну, так, пэўна, я думаю, што так працуюць адносіны паміж усімі людзьмі. Людзі, яны дапамагаюць адно аднаму, і за дапамогу людзі ўдзячныя адно аднаму. Але ж вось гэта вельмі тонкі момант, але і дабро таксама можна пераўтвараць у нейкую маніпуляцыю. Можна рабіць так, што вось я камусьці з вас дапамагаю, а потым той, каму я дапамог, ён мне ўжо абавязаны. Ну, абавязаны проста па факце, таму што, ну, я ж табе калісьці дапамог, вось і ты мне, калі ласка, верні потым доўг, калі я цябе пра гэта папрашу. І такое таксама даволі часта адбываецца ў нашым грамадстве, і такое таксама, ну, у некаторай ступені з'яўляецца нормай. Вось, таму што шмат што вось у нашых зносінах мы будуем вось па гэтаму ланцужку. Я дапамог табе, а потым ты, калі ласка, дапамажы мне. І гэтая ж праблема, яна не абмінула і вучняў Ісуса. Вось таму што і калі вось Яков з Янам падыходзяць да Хрыста, яны ж, пэўна, маюць на ўвазе, вось, маюць на ўвазе тое самае. Яны кажуць: «Глядзі, Господь, вось мы тут пакінулі ўсё і пайшлі за табою. Мы тут за табой цягаемся па ўсёй зямлі. Мы тут з табой терпім голад, терпім адсутнасць нармальнага дому і ўсё гэта терпім. І таму, калі ласка, калі ты прыйдзеш у славе сваёй, не забудь пра нас. І калі ты будзеш панаваць над усёй зямлёю, то дапамажы нам таксама панаваць над іншымі людзьмі. Таму што вось усё ж такі мы тут табе вось дапамагаем хадзіць па ўсёй зямлі, і ты нам таксама абавязаны». Вось, на што Ісус ім адказвае, што, ну, калі вы так просіце, то, конечно, я вас з сабой возьму, але вы не ведаеце, пра што вы просіце. Таму што я, ну, у сэнсе Ісус, ён прыйшоў на гэту зямлю менавіта для таго, каб вось, каб выправіць, каб знішчыць вось гэты изъян у нашых адносінах, вось, дзе мы дапамагаем адно аднаму, каб потым быць абавязанымі. І сам Господь, ну, вось гэта тое, што для мяне вось прынцыпова важна ў хрысціянстве, сам Господь, ён таксама, ён адмаўляецца ад улады, таму што нават уладу вельмі проста і можна пераўтварыць вось у спосаб, праз які мы робім зло. І я ўпэўнены, што самыя жудасныя дыктатары ў гісторыі чалавецтва, яны ж пра сябе таксама думаюць, што яны робяць дабро. Яны ж пра сябе таксама думаюць, што яны, калі што, я не толькі пра сучасных дыктатараў, я ўвогуле пра ўсіх дыктатараў. І пра сучасных таксама. Яны пра сябе думаюць, што тое, што яны робяць, яны вось, пэўна, спасаюць там людзей навокал іх і усталёўваюць некую справядлівую справядлівасць. Але вось у гэтым ланцужку, да, і яны вось таксама выбудоўваюць гэты ланцужок. Я ўпэўнены, што чыноўнікі пад гэтымі дыктатарамі, яны абавязаны чымсьці сваім гаспадарам. І гаспадары таксама абавязаны сваім чыноўнікам. Яны дзеляцца з імі ўладай, тыя з імі таксама чымсьці дзеляцца. Вось. І гэта можа ўсё давесці да таго, што мы проста мы расчалавечваем людзей. Мы проста выкарыстоўваем іх вось як сродак, праз які мы навязваем свету сваю волю. І мы думаем, што наша воля, яна правільная, а па факце можа быць і не так. А па факце можа быць жудасная дыктатура. І вось што для мяне прынцыпова важна вось у асобе Ісуса Хрыста і вось у асобе Богу, у якога я веру, што ён адмаўляецца ад гэтага. Ён адмаўляецца ад расчалавечвання людзей. Ён адмаўляецца ад таго, каб выкарыстоўваць нас для таго, каб выканаць свае незразумелыя нам мэты. Вось. І я думаю, што менавіта дзеля гэтага Ісус і прыйшоў. І вось менавіта гэты дыялог, які быў з яго вучнямі, ён кажа, што вы не ведаеце, чаго просіце, таму што ўлада, якая ў вас будзе, гэта не тая ўлада, дзе вы будете панаваць над іншымі людзьмі. Гэта тая ўлада, дзе вы будете абавязаны ўсім, а ніхто вам нічога за гэта і не абяцае. І вось толькі так, толькі на таком прынцыпе тэарэтычна магчыма штосьці нармальнае, здаровае пабудаваць, такое, што не разбурыцца з цягам часу і не пахіснецца. Вось, гэта цяжка, і давайте будзем шчырымі, но я пра сябе зараз скажу, я так рабіць не ўмею. І калі я вам раблю добрае, я спадзяюся, што вы мне скажаце тым жа самым. Да, таму, да. Вось, але, ну, вось Господь нас заклікае да іншага. Давайте так, ну, пра гэта хаця б падумаем. Амінь. Скажам усе ад усёй душы, ад усяго розуму нашага, скажам: Господи, всевладны Боже Отцов наших, молимся Тебе, выслухай нас и помилуй. Так само молимся за великого Господаря нашего, всесветного патриарха Варфоломея, за пресвитеров, диаконов, монахов, монахинь и за усіх у Христе братов и сестер наших. Так само молимся Тебе, Господу Богу нашему, пачуй голос моления наших и молитву, и помилуй людей Твоих, Эмилию, Артура, Настасью, Наталью, Миколая, Нину, Маргариту и Арину, за яких сёння принесена просфора, а так само людей Твоих, Ганну Змитра, Ганну Марию, Александру, Лизавету Романа, Александру, Ирину, Ирину Ирину, Анжелу Светлану, Вольгу Вольгу, Наталью, Дениса Жанну, Дмитрия, Елену, Андрея, Ксению, Виталия, Артемия, Артемия, Дениса, Юлии, Янину, Наталью, Дыяну, Марка, Светлану, Игора, Татьяну, Надею, Веру, Федора, Валентину, Татьяну, Марию, Юлию, Софию, Марию, Елену, Нину, Марию, Василису, Зою, Надею, Дарью, Юрия, Марину, Вячеслава, Полину, Марину, Галину, Ирину, Татьяну, Яну, Федора, Ксению, Ивана, Константина, Александра, Татьяну, Олега, Максима, Ирину, Константина, Виолетту, Владимира, Романа, Алену, Надею, Александра, Андрея, Евгена, Вольги, Сергея, Веронику, Ирину, Инну, Гражину, Лену, Виталя, Алену, Алексея, Александру, Виктора, Марину, Кирилла, Ивана, Глеба, Мирослава, Ганну, Наталью, Алену, Светлану, Владимира, Юрия, Светлану, Жанну, Андрея, Яну, Эмилию, Алину, Светлану, Игора, Анну, Леонида, Анны, Ирину, Юрия, Юлию, Мартынаса, Марию, Ивана, Елизавету, Григория, Юлию, Михаилу, Веру, Валентину, Ирину, Полину, Евгена, Агнию, Александра, Владислава, Паулину, Тамаша, Владимира, Наталью, Дмитрия, Тараса, Тамару, Валентину, Тамару, Павла, Сергея, Андрея, Наталью, Андрея, Василия, Андрея, Анну, Анатолия, Ирину, Нину, Игора, Сергея, Аурелия, Мариуса, Иовиту, Саулюса, Сергея, Людмилу, Сергея, Анну, Марию, Илону, Александра, Ярославу, Анастасию, Анастасию, Яну, Катерину, Сабину, Вайду, Руту, Лауру, Беруту, Ласкаю, шчодрасцямі Тваімі задаволі ўсе просьбы іх, і выбачым ім усе правіны вольныя і міжвольныя. Няхай добра будуць прыняты малітвы і міласціны іх перад пасадам валадарства Твайго, і абарані іх ад ворагаў бачных і нябачных, ад усялякай напасці, бяды і гора і хвароб збаў іх, і падай ім здароўе, даўгалецце, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і аб дараванні ўсяго неабходнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Яшчэ молімся за перамогу народу Украіны, за сканчэнне вайны і за свабоду нашага беларускага народу, і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, за працаўнікоў і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Цябе вялікай і багатай міласці. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Госпадзе Божа наш, прымі шчырыя малітвы слуг Тваіх і змілуйся над намі паводле велічы Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброты Твае на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад Цябе вялікай Тваёй міласці. Бо Ты міласцівы, чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўпакаенне спачылых душ, душ спачылых дзяцей Божых, Аўрыкі, Галены, Юзефы, Вінцэнта, Вольгі, Раісы, Раісы, Аляксандра, новаспачылай Наталіі, Фёдара, Аляксандра, Галіны, Вольгі, Дзяніса, Паўліны, Антонія, Васіля, Аляксандра, Уладзіміра, Наталіі, Ганны, Пятра, Ганны, Алёны, Зінаіды, Алёны, Мікалая, Валянціны, Паўла, Паліны, Нестара, Праскоўі, Аляксандра, Тамары, Валянціна, Анатолія, Аляксандры, Барыса, Аляксея, Тамары, Галіны, Святланы, Івана, Галіны, Вольгі, Вольгі, Таццяны, Наталлі, Сяргея, Ігара, Ірыны, Тамары, Людмілы, Таццяны, Мікалая, Яўгена, Івана, Ганны, Генадзя, Іваны, Івана, Валянціны, Паўла, Веры, Дануты, Галіны, Васіля, Пелагеі, Міхаіла, Нікіфара, Пелагеі, Івана, Сцепаніды, Ігната, Надзеі, Ігната, Ганны, новаспачылага Івана, Івана, Пелагеі, Ніны, Дзмітрыя, Віктара, Барыса, Сяргея, Віталія, Валянціны, Фёдара, Фёдара, Харытона, Ірыны, Аляксея, Елізаветы, Івана, Любові, Аксана, Сімяона, Леаніда, Елізаветы, Марыі, Іосіфа, Юліі, Міхаіла, Марыі, Пятра, Міхаіла, Меланіі, Васілія, Фёдара, Еўдакіма, Фёдара, Яўгена, Ігара, Ларыса, Міхаіла, Міхаіла, Паўла, Яўгена, і за выбачэнне ім усякія правіны вольныя і міжвольныя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Каб Гасподзь Бог усяліў душы іх туды, дзе праведныя спачываюць. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Міласці Божай, валадарства нябеснага і выбачэння грахоў іх, у Хрыста несмяротнага Валадара і Бога нашага просім. Подай, Госпадзе, Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Божа, Духа усякай плоці, Ты смерць патаптаў, і д'ябла перамог, і жыццё свету Твайму даў. Сам, Госпадзе, супакой душы спачылых дзяцей Тваіх, усіх, каго мы тут успаміналі, усіх блізкіх нашых, у месцы светлым, у месцы квітнеючым, у месцы спакойным, дзе няма пакутаў, журбы і стонаў. Усякую правіну, учынёную імі словам, або ўчынкам, або думкаю, як добры чалавекалюбны Бог, прабач. Бо няма чалавека, які б жыў і не саграшыў, бо толькі Ты адзін без граху. Праўда Твая, праўда навекі, і слова Тваё ісціна. Бо Ты ўваскрасенне і жыццё і ўпакаенне спачылых дзяцей Тваіх, усіх, каго мы тут памінаем, Хрысце Божа наш, і Табе славу ўзносім. З беспашадным Тваім Айцом, усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Каб мы пад уладаю Тваёю заўжды ахаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Ніхто са зелесным пажаданнем уцехам не застане прыжастым службе было слова. Мы херувімаў вобраз таямнічы выяўляючы жыватворчы Тройцы, тройсную песню спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы херувімаў вобраз таямнічы выяўляючы і жыватворчы Тройцы, тройсную песню спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы херувімаў вобраз таямнічы выяўляючы жыватворчы Тройцы, тройсную песню спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Прабачце мяне, браты і сёстры. Амінь. Вялікага гаспадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Усіх мітрапалітаў, архіепіскапаў, епіскапаў, усіх святароў, манахаў, манахінь, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Вас і ўсіх хрысціян, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Амінь. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. За ускладзеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу, бяды і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Каб увесь дзень быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, у Госпада просім. Анёла міру, вернага настаўніка, ахоўніка душ і целаў нашых, у Госпада просім. Прабачэнне і выбачэнне грахоў і правін нашых, у Госпада просім. Добрага і карыснага душам нашым і міру для свету, у Госпада просім. Астатні час жыцця нашага ў міры і пакаянні правесці, у Госпада просім. Хрысціянскага сканчэння жыцця нашага, бязбольнага, непасаромленага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Усесвятую, беззаганную, найбольш дабраславённую, слаўную валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа, усеўладару, адзіны святы, які прымаеш ахвяру хвалы ад тых, хто ад усяго сэрца клічуць Цябе. Прымі малітвы ад нас, грэшных, узнясі іх да святога Твайго ахвярніка, ты дазволь нам прыносіць Табе дары і ахвяры духоўныя за нашы грахі і памылкі людзей. І палічы нас вартымі знайсці ласку ў Цябе, каб гэта наша ахвяра была добра прынята Табою, і каб добры дух ласкі Тваёй спачыў на нас і на дарах гэтых, якія прыносяцца, і на ўсіх людзях Тваіх. Шчодрасцямі адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты з прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Мір усім. Узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Хрыстос пасярод нас. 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 Так. Хрыстос пасярод нас. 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 Потым вернемся. Хрыстос пасярод нас. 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 Так. Хрыстос пасярод нас. Я кагось тут забыў. А, Хрыстос пасярод нас. Вось вас забыў. А вас не забыў, не. Хрыстос пасярод нас. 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 Дзверы, дзверы да мудрасці, будзем уважлівымі. Веру ў адзінага Бога Айца, Усеўладара, Творцу неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, Бога істиннага ад Бога істиннага, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася, які для нас, людзей, і для нашага збаўлення сышоў з нябёс, і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, і стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы, і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся і якога славім, які гаварыў праз прарокаў. У адзіную святую, паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста і любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа будзе з усімі вамі. Узвысім сэрцы. Падзякуем Госпаду. Уладару, Госпадзе, Ойча ўсемагутны, Ты годны усякай хвалы. Сапраўды дастойна, справядліва і адпаведна велічы святасці Тваёй Цябе хваліць, Табе пяяць, Цябе дабраслаўляць, Табе пакланяцца, Табе дзякаваць, Цябе славіць, як адзінага праўдзівага Бога, і Табе прыносіць сэрцам скрушлівым і душою пакорнаю гэту нашу духоўную ахвяру. Бо Ты той, які дараваў нам пазнанне Тваёй праўды. Хто сапраўды здольны належна апісаць магутнасць Тваю, зрабіць чутнай хвалу Тваю, расказаць аб усіх цудах, якія Ты чыніш у кожны час. Уладару ўсіх, Госпадзе неба і зямлі, усіх стварэнняў бачных і нябачных. Ты сядзіш на пасадзе славы і ўзіраешся ў бязмежныя далі, адвечны, нябачны, недаступны, неабдымны і нязменны. Ты Айцец Госпада нашага Ісуса Хрыста, вялікага Бога і Збавіцеля, надзеі нашай, які з'яўляецца вобразам Тваёй дабрыні, вернай пячаткаю Твайго падабенства, паказваючы ў сабе Цябе, Ойча, словам жывым, праўдзівым Богам, спрадвечнай мудрасцю, жыццём, асвячэннем, сапраўдным святлом, праз яго Дух Святы аб'явіўся, Дух праўды, дар усынаўлення, парука будучай спадчыны, пачатак вечных дабротаў, жыватворчая сіла, крыніца святасці, сілу якога ўсякае разумнае і адухаўленае стварэнне служыць Табе і безупынна Цябе хваліць. Бо Табе служыць увесь сусвет, Цябе хваляць анёлы, арханёлы, пасады, гаспадарствы, пачаткі, улады, сілы, шматвокія херувімы, навокал Цябе стаяць серафімы, шэсць крылаў у кожнага. Дзвюмя засланяюць твары свае, дзвюмя ногі, дзвюмя лётаюць, безупынна пераклікаючыся між сабою і неслыханнымі галасамі. Пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, святы, святы Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях. Благаслаўлёны той, што прыходзіць у імя Гасподняе, Асанна на вышынях. Бо Ты добры, не адвярнуўся зусім ад стварэнняў Тваіх і не забыў твораў рук Тваіх, але наведаў іх шматлікімі спосабамі дзеля ласкавай міласэрнасці Тваёй. Прарокаў пасылаў, цуды чыніў праз святых Тваіх, якія ў кожным пакаленні рабілі прыемна Табе. Гаварыў да нас вуснамі слуг сваіх прарокаў, прадвяшчаючы будучае збаўленне, даў закон на падмогу і устанавіў анёлаў апекуноў. Калі ж споўніўся час, Ты прамовіў да нас праз самога Сына Твайго, якім Ты векі стварыў. І ён, будучы спрадвечным Богам, ззяннем славы Тваёй і вобразам Твайго падабенства, устрымліваючы ўсё ў існаванні словам сілы сваёй, не палічыў за здабытак быць роўным Табе, Богу і Айцу, але з'явіўся на зямлі і пажыў сярод людзей. Узяўшы цела святой дзевы, ён спустошыў сябе, прыняўшы выгляд слугі, стаўшыся падобным падобным да цела нашай пакорлівасці, каб учыніць нас падобнымі да вобразу сваёй славы. Паколькі праз чалавека грэх прыйшоў на зямлю, а з грэхом смерць, адзінародны Сын Твой, які прыбывае ва ўлоне Тваім, Божа і Ойча, захацеў нарадзіцца ад жанчыны, Святой Багародзіцы заўсёды Дзевы Марыі, падпарадкаваўшы сябе законы, і асудзіць грэх целам сваім, каб тыя, хто памерлі ў Адаме, ажылі ў самім Хрысце Тваім. Пажыўшы на гэтым свеце, даўшы збавенныя прыказанні і адвярнуўшы нас ад ідальскай маны, Ён прывёў нас да пазнання Цябе, праўдзівага Бога і Айца, набыўшы нас сабе і збавіўшы нас людзьмі выбранымі, уладарным святарствам, народам святым і ачысціўшы нас вадою, асвяціўшы Духам Святым, даў сябе ўзамен за смерць, пад уладу якой мы, зняволеныя грахом, прабывалі. І зышоўшы крыжом у пекла, каб напоўніць сабой усё, ён суняў боль смерці. І ўваскросшы на трэці дзень, бо немагчыма было ўтрымаць у тленнасці ўладара жыцця, ён устанавіў шлях до ўваскрасення кожнаму чалавеку, сам стаўшыся першынцам з тых, што заснулі, першародным з мёртвых, каб мець першынства ва ўсім. І ўзышоўшы на неба, ён сеў на вышыні па правай руцэ тваёй магутнасці, адкуль прыйдзе даць кожнаму паводле ягоных заслугаў. Для нас жа ён пакінуў вось гэты ўспамін сваіх збавенных мукаў, які мы выконваем згодна з ягонымі запаветамі. І перад тым, як сысці на сваю дабравольную, вечнапамятную і жыватворчую смерць у ноч, калі ён аддаў сябе за жыццё свету, ён узяў хлеб у свае святыя бязвінныя рукі і, ахвяраваўшы яго табе, Богу і Айцу, аддаўшы падзяку, дабраславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта цела маё, што за вас ломіцца дзеля адпушчэння грахоў». У падобны ж спосаб, узяўшы чашу плоду вінаграднага, змяшаўшы, аддаўшы падзяку, дабраславіўшы і асвяціўшы яе, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Рабіце гэта на мой успамін. Кожны раз, калі вы ясце гэты хлеб і п'яце з гэтай чашы, вы прыгадваеце мою смерць і вызнаеце маё ўваскрасенне. Таму, Уладару, успамінаючы ягоныя збавенныя мукі, жыватворчы крыж, трохдзённае пахаванне, уваскрасенне з мёртвых, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ Цябе, Бога і Айца, слаўнае і страшнае ягонае другое прыйсце, прыносім Табе, Тваё Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Дзеля гэтага, усесвяты Уладару, мы грэшныя слугі Твае, што удостоились служыць Твайму святому ахвярніку, не дзеля праведных учынкаў нашых, бо мы не зрабілі нічога добрага на зямлі, але дзеля Тваёй міласэрнасці, шчодрасці Тваіх, якімі Ты багата надарыў нас, набліжаемся смела да Твайго святога ахвярніка і, прынесшы існасць святога цела і крыві Хрыста Твайго, Табе молімся і клічам Цябе. Святы святых, з добрай ласкі Тваёй дай, каб Дух Твой святы зышоў на нас і на гэтыя прынесеныя дары, і каб паблагаславіў іх, асвяціў і учыніў хлеб гэты самым пачэсным телам Господа Бога і Збавіцеля нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Чашу ж гэтую, самую пачэсную крывёю Господа Бога і Збавіцеля нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Пралітай за жыццё света. Амінь, амінь, амінь. Пакланяемся святым і пачэсным телу крыві Господа Бога і Збаўца нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Нас жа ўсіх, якія спажываем ад адзінага хлеба і чашы, з'яднай аднаго з адным у супольнасці адзінага Святога Духа. І хай ніводнаму з нас прыняцце святога цела і крыві Хрыста Твайго не будзе на суд ці асуджэнне, але каб маглі мы знайсці ласку і спагаду разам з усімі святымі, што ў кожным веку чынілі прыемнае Табе, з праецамі, айцамі, патрыярхамі, прарокамі, дабравеснікамі, мучанікамі, вызнаўцамі, настаўнікамі і з усякай душою праведнаю, што ў веры памёрла. Асабліва з найсвятою усячыстаю, найдабраславёную слаўную Уладарку нашу Багародзіцаю і заўсёды Дзевай Марыяй. Посвячены хорами и раю духовный похвала делу, от Тебе Бог принял тело, и стався дитятком Бог наш спрадвечны, у лоне Твоею зрабил по стадам своим, и нутро Твоею учинил больш просторным за небо. У Табе радуется полная ласки усякое стварэнне, слава Табе. Успомні, Госпадзе, тых, хто прынеслі Табе гэта дары, і тых, праз якого, праз каго і за каго яны прынесённыя. Успомні, Госпадзе, Емілію, Артура, Настасію, Наталію, Мікалая, Ніну, Маргарыту і Арыну. Успомні, Госпадзе, тых, хто робяць дабро і працуюць у святых Тваіх цэрквах і памятаюць пра ўбогіх. Пашлі ім узамен Твае багатыя нябесныя дары, даючы ім замест зямных скарбаў нябесныя, замест дачасных вечныя, замест тленных нятленныя. Успомні, Госпадзе, тых, хто жывуць у пустынях, у горах, у пячорах і шчылінах зямных. Успомні, Госпадзе, тых, хто набожна прабываюць у дзявоцтве, пастох і чыстым жыцці. Успомні, Госпадзе, Успомні, Госпадзе, братоў і сясцёр нашых, і захавай добрых у Тваёй дабрыні, благіх учыні добрымі ласкаю Тваёю. Успомні, Госпадзе, прысутных тут людзей і тых, хто адсутнічаюць дзеля важных прычын, і злітуйся над імі, і ўсімі намі паводле вялікай Тваёй міласэрнасці. Напоўні склады нашы усякім добром, сужэнства нашы умацуй у спакою і згодзе, будзь апекуном дзетак, настаўнікам моладзі, падтрымкай старых, дай суцяшэнне маладушным, расцярушаных збяры, тых, хто падаліся спакусе, навярні і з'яднай з Тваёй святой паўсюднай і апостальскай царквою. Выбаў тых, хто терпіць ад цудаў, ад духаў нячыстых, будзь з тымі, хто падарожнічаюць па моры, зямлі, ў паветры, барані ўдоваў, за сірат заступаюся, вызвалі палонных, аздараві хворых, а таксама вызвалі ўсіх несправядліва зняволеных. Будзь памятлівы, Божа, тых, хто пад судом, у вязніцах, на катаржных работах і ў выгнанні, і ва ўсякай патрэбе, бядзе і цяжкіх абставінах. І ўсіх тых, якія маюць патрэбу Тваёй вялікай міласэрнасці, і тых, што любяць нас, і тых, што ненавідзяць нас, і тых, што прасілі нас маліцца за іх. І ўсіх людзей Тваіх успомні, Госпадзе Божа наш, і пашлі ім багацце Твайго змілавання, даруючы ім спаўненне просьбаў дзеля іхняга збаўлення. І калі мы каго прамінулі дзеля няведання, або праз забыццё, або дзеля мноства імёнаў, Ты, Божа наш, які ведаеш кожнага век, імя ад улоння маці, сам іх успомні. Бо Ты, Госпадзе, помач бездапаможным, надзея зневераных, збавіцель тых, хто гінуць у бурах, прыстанішча падарожнікаў, лекар нядужных, дык будзь усім для ўсіх, ведаючы кожнага просьбу, дом і патрэбу. Выбаў, Госпадзе, гэты горад і ўсякі горад і краіну ад голаду, пошасці, землятрусу, паводкі, агню, мяча, нападу ворагаў і братазабойчай вайны. Насамрэч успомні, Госпадзе, насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага сусветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэркваў у супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй праўды. Успомні, Госпадзе, слугу Тваіх, усіх тут прысутных, а таксама Емілію, Артура, Настасію, Наталю, Мікалая, Ніну, Маргарыту і Арыну. Успомні, Госпадзе, у Тваёй вялікай міласэрнасці і ўсіх святароў, дыяканаў у Хрысце, і ўсё духавенства, і не пасаром ніводнага з нас, якія стаім вакол Твайго святога ахвярніка. Наведай нас, Госпадзе, у Тваёй дабрыні і аб'явіся нам у багацці шчодрасцяў Тваіх. Даруй нам памяркоўнае, прыемнае надвор'е, пашлі дажджы мірныя на зямлю, каб яны прынеслі багаты ўраджай. Дабраславі круг году ласкі Тваёй, спыні разлады царкоўныя, і ўсякія праявы ілжывых вучэнняў, хутка патушы сілу Святога Твайго Духа. Прымі нас у Тваё валадарства, зрабіўшы нас дзецьмі святла, дзецьмі дня. І дай нам любоў Тваю, Госпадзе Божа наш, які ўсё даў нам. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і апяваць усё пачэснае і велічнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Успомніўшы ўсіх святых, зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. За прынесеныя, асвячоныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы наднябесны духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай, паслаў нам боскую ласку і дары Святога Духа, памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Божа наш, Божа збаўлення, навучы нас дастойна дзякаваць Табе за ўсе дабрадзействы, якія Ты нам учыніў і чыніш. Прыняўшы гэтую ахвяру, Ты, Божа наш, ачысці нас ад усякія нечыстаты цялеснай, духоўнай і навучы, як асягнуць асвячэнне ў страху Тваім, каб нам з чыстым сведчаннем нашага сумлення прыняць частку святасцяў Тваіх і з'яднацца з целам і крывёю Хрыста Твайго. І прыняўшы іх дастойна, мець Хрыста ў сэрцах нашых і быць жыллём Святога Твайго Духа. Дык, Божа наш, не дай ніводнаму з нас несці адказнасць за гэта Твае страшныя нябесныя тайны, або не дужыць целам і душою за тое, што мы іх недастойна прынялі. Але дай нам да самога нашага канца дастойна прымаць частку святыняў Тваіх на дарогу да жыцця вечнага і для добрага адказу на страшным судзе Хрыста Твайго. Хай і мы разам з усімі святымі, якія ад веку Табе дагадзілі, будзем удзельнікамі вечных Тваіх тайнаў, якія Ты прыгатаваў нам, што любяць Цябе. Амінь. І палічы нас вартымі, Валадару, з адвагаю без асуджэння асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Мір усім. Галовы нашы перад Госпадам схілім. Дзякуем Табе, нябачны Валадару, што сваёю невымернаю сілаю Ты ўсё стварыў і ў багацці міласці сваёй прывёў усё з небыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табой, велічным Богам. Дык вось, Валадару, прынесены тут дары усім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь спадарожнікам па моры, на зямлі, ў паветры, вызвалі несправядліва зняволеных, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю, шчодрасцямі і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з усім святым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Зірні, Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, з вышыні святога жытла Свайго і з пасады славы валадарства Твайго і прыйдзі асвяціць нас. Ты, які сядзіш з Айцом на вышынях і з намі нябачна тут прысутнічаеш. І зрабі нас вартымі, каб Ты сваёй уладнаю рукою даў нам сваё ўсячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас усім людзям. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Амінь. Увага! Святое святым! Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога. Дзеліцца, як нябожае, і раздаецца, дзеліцца, але не раздзяляецца. Заўжды есца і ніколі не сканчаецца для тых, хто прычышчаецца, асвячае. Ісус Хрыстос перамагае. Духа Святого. Амінь. Добростане теплення святих Твоїх завжди тепер і завсюди на віки веков. Амінь. Веру, Господи, вызнаю, што Ты сапраўды Христос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшны збавіць, які першы я. Яшчэ верую, што гэта ёсць самае ўсячыстае тело Тваё, і гэта ёсць самая пачэсная кроў Твая. Таму малюся Табе, памілуй мяне і выбач мне правіны мае вольныя і міжвольныя, зробленыя ў словах, у справах, свядомыя і несвядомыя, і зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціцца ўсячыстых Тваіх таінстваў, дзеля выбачэння грахоў, дзеля жыцця вечнага. Амінь. Так, хто там размаўляе? У вячэры Тваёй таемнай, Сыне Божы, сёння ўдзельнічаць мне дазволь. Бо ворагам Тваім я не выдам тайны, не дам Табе пацалунка, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Господи, у валадарстве Тваім, няхай не на суд і не на асуджэнне будзе не прычасце святых Тваіх таінстваў, Господи, а на ацаленне душы і цела. Амінь. Святое пачэснае тело Господа Бога Збаўцы нашага Ісуса Христа даецца мне, Александру Святому, збаўленне грахоў маіх на жыццё вечнае. Амінь. Святой пачэснай крыві Господа Бога Збаўцы нашага Ісуса Христа, прычасце Александра збаўлення грахоў маіх на жыццё вечнае. Амінь. Са страхам Божым і вераю і любоўю прыступіце. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Госпадава. Гасподзь Бог з'явіўся нам. Падыходзьце, калі ласка. Эмілія, прышэсце, пачэснае Цела і Кроў Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Кушай, усё, праходзь. Цела і Кроў Хрыстова. Усё, праходзьце. Цела і Кроў Хрыстова. Кушайце. Усё, праходзьце. Цела і Кроў Хрыстова. Кушайце. Усё, праходзьце. Цела і Кроў Хрыстова. Кушайце. Праходзьце. На 136 пачатку Госпада Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Усё, праходзьце. Марына, прышэсце, пачэсна Цела Крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амін. На 136 пачатку Цела Крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амін. Цела і Кроў Хрыстова. Віншую вас з тым, што вы вярнуліся. Таццяна, прышэсце, пачэсна Цела Крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амін. Цела і Кроў Хрыстова. Кушайце. Усё, праходзьце. Цела і Кроў Хрыстова. Кушайце. Усё, праходзьце. Цела і Кроў Хрыстова. Кушайце. Усё, праходзьце. Цела і Кроў Хрыстова. Кушайце. Праходзьце. Цела і Кроў Хрыстова. Жанна, прышэсце, пачэсна Цела Крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амін. Кушайце. Усё, праходзьце. Цела і Кроў Хрыстова. Кушайце. Праходзьце. Валера, прышэсце, пачэсна Цела Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амін. Усё, праходзьце. Мікалай. Праходзьце. Андрэй, прышэсце, пачэсна Цела Крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амін. Усё. Дзякуй за дапамогу. Адмый, Госпадзе, грахі ўсіх, хто тут памінаўся. Крывёю Тваёй пачэснаю, пачэснаю малітвамі святых Тваіх. Амін. Збаў, Божа, людзей Тваіх і дабраславі спадчыну Тваю. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую. Пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Дабраславёны Бог наш, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб навеять славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Станьма роўна, прыняўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовы таемствы, належна падзякуем Госпаду. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Папрасіўшы, каб дзень гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Валадару, дабрадзею душ і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё Кіруй нашымі крокамі па малітвах і заступніцтве ўсяслаўнай Багародзіцы, Вечнадзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. З мірам выйдзем. Госпаду памолімся. Госпадзе, Ты дабраслаўляеш тых, хто Цябе дабраслаўляе, асвячаеш тых, хто спадзяецца на Цябе. Збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў і за гэта боскую Тваю сілу, і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Мір свету Твайму дай, цэрквам Тваім, святарам і ўсім людзям Тваім, бо ўсякі добры і дасканалы дар даецца звыш і сыходзіць ад Цябе, Айца свяцілаў, і Табе славу, падзяку і пакланенне ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Дабраславенне Госпада на вас, Яго ласкаю, чалавекалюбствам заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Благаславі. Уваскрослы з мёртвых Хрыстос, істинны Бог наш, малітвамі Всечистої Своєї Маті, між святими Отця нашого Яна Златовусного, архієпископа Константинопольського, святого преподобного Левонтія, архімандрита Віленського, святих, яких сьогодні є день, есть день, усіх святих белорусских, між святими Отця нашого Кирила, епископа Туровского, святої Маті нашої Ефросині Полоцької, освітниці Беларусі, святих праведних Богайцов, якими і Ганни усіх святих, нехай помилує, збавить нас, бо ён добрый і чалавекалюбец. Амінь. Я сёння падчас... Не, не так. І так таксама. Сёння падчас службы разважаў і думаў пра ўсякае вось сваё жыццё. І падумаў пра тое, што вось апошні месяц я даволі глыбока паглыбляюся, ну, больш глыбока, чым заўсёды, вось у справы прыхода. І вось мы ну, вось у нашай вось гэтай вось паўсядзённасці забыліся вось пра што. Што на самой справе вы ўсе, вось усе вялікія малайцы. Таму што вы ўсе, ну, амаль што ўсе, да, маеце вось гэты вельмі балючы вопыт эміграцыі, які на самой справе высмокчвае ўсе сілы. І я па сабе і вось, маючы з вамі розныя кантакты, вось, размаўляючы з вамі, я разумею, што у вас, ну, вельмі няшмат сілаў. Таму што адна справа жыць у сябе дома і мець сілы на тое, каб і тут паспяваць, і там паспяваць, і вось тут зрабіць, і са сваёй сям'ёй пабыць, і там штосьці вось зрабіць. І зусім другое, да, і ў царкву прыйсці, і ў царкве дапамагчы. Зусім іншая справа. Гэта вось справа, калі ты жывеш вось у адчуванні гонкі са смерцю. Ці ты паспееш зарабіць грошы на наступны месяц, ці ты пойдзеш жыць пад мост. І вось і сярод іншага ўсяго гэтага знаходзіць сілы на яшчэ штосьці, гэта ўжо вельмі круто. Таму дзякуй вам. І дзякуй хору, які спявае, дзякуй Яўгену, які яго тут няма, але заўсёды стаіць, таму вось дзякуй Яўгену, да, які вось праводзіць нашы чытанні. Вось, дзякую ўсім, хто прыбіраецца ў царкве. Дзякую тым, хто клапоціцца, каб тут быў парадак. Дзякую усім, хто просто не забывае, што у нас тут ёсць нейкія мерапрыемствы і сваёй прысутнасцю тут прысутнічае і падтрымлівае нас. Гэта таксама вельмі важна. І дзякую усім вам за тое, што вы ўсё ж таки знаходзіце ў сябе сілы паміж вось апроч, ну, просто выжывання яшчэ на штосьці большае. Вось дзякуй вам. Амінь. Амінь. І да, да. Скарбонка. Дзякую вам за ваши ахвяраванні. Да. Вялікія і не вельмі, усе важны. Скарбонка там, а там наліваюць гарбату і даюць бутэрброды. Амінь. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Як там зараз Георгій, зусім мёртвы ці нармальна? Так, усё зразумела. Ну, давайце я, может, прям там это, ну, да. Хрыстос уваскрос. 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 Французские журналисты, ну, А, я с французские? ними поговорю по-французски, Супер, а ты супер. пока Да, передавай супер, всё отлично. Да, по-английски. потому что, да, яны яшчэ па-нямецку размаўлялі з гэтым Георгіем, да. Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос. Слухайце, а гэта вы, маці, айца Антона, ці не вы? Не, не вы. Усё, тады прабачце, будзь ласка, я просто. Да. Я просто приехала из Минска, вот меня познакомили с Лерой, и она мне тут показывает Вильню, я поехала тут далей. Але, ну, вы ж вядомы чалавек, дзякуючы Мікіце Маўказёрову. Я вас Ну, не толькі бачыла. дзякуючы Мікіце. Ну, я бачыла, я кажу, я бачыла вас у тэлебачанні, всю праграму праглядзела. І для сябе так, калі буду калісьці ў Вільні, я хочу з вами, ну, просто побыть, а тут еще и пазнаёмілася. Так что Супер. Калі што, я магу пакінуць свой кантакт, і можна з вамі пайсці на каву. Ну, калі у вас ёсць такое жаданне. Вось. Так, а вы маеце, а вы будзеце потым назад вяртацца праз Вільню, ці не? Я буду вяртацца, это А будет калі гэта будзе? 15 пасля обеда, недзе я там вернуся, 15 это серада. Ну, нармальна, можна дабавіцца. Так, і это будзе пасля недзе 3. Супер. Ну, самалёт прилетает, пакуль я добяруся. Супер. Я для вас знайду і пакіну вам свой кантакт. І можам папіць каву, калі хочаце. Вось. Добра, але ж я буду это, выспаться до 10 вечера. Там Ну, до 10 я вам не абяцаю, скора до 10. Не, я Вось, да. маю на ўвазе, што я не ведаю. Ну, мы дамовімся, усё нармальна, усё хорошо, да. Калі што, Вот, давайце тады можа. Ну, мы што-нибудь придумаем. Калі што, Можа, разам. Валера крутая, вось, і, да, просто Да, мы ведаеце. з ёй з Телеграму кантактуем. Хорошо. Самое галоўнае, спадарыня Святлана прывезла мне ключы ад ровара. Я А, гэта вы, да, усё, спадарыня. Таму што учора мне Валера вельмі шмат пра вас расказваў. Ну, не пра вас, а пра кагосьці, хто прывязе ключы ад ровара. Ну, вы там былі функцыі. Ну да, я так рада, што я сваю функцыю выканала, але, праўда, трохі у другой справе трохі пераблытала. Но я думаю, што А як наконт гарбаты і ўсяго такога? А то што гэта такое? А? Не папіць? Today. Ну, яшчэ у нас толькі саду наперадзе яшчэ пабудзе. Ой. Яшчэ сёння бясплатныя музеі. Вы што? А, і так? А, я думала. Так, вы, калі ласка, вось, Леры не кажыце. А то Усё прапала. Всё, не, ну, нічога, нічога. Вырашана пытанне наконт Вялікадня? У Уняту будзе, так. Занесла, так што ідзіце. Так, Уняту. Класна. Угу. Так, то ўсё. Спрацаваў план. Гарбату там наліваць, калі што, вось там. Не забывайце, калі ласка, не забывайце. О, да. Аляксандр. Зараз я включу А, вы трансляцыю, я толькі трансляцыю включу. Усё, дзякуй вялікі ўсім, хто быў тут з намі. Да сустрэчы праз тыдзень. Пока.